мы будем разом вучыцца размаўляць на роднай мове. Натхненне – гэта такая гостя, якая не любіць наведваць гультаёў. Натхненне – вдохновение, узаемаадносіны, взаимоотношения. Добрыя – тыя адносіны, пры якіх не трэба ставіць пароль на телефон. Правілы добрых узаемаадносін простыя. Заўсёды лічыце, што перад вамі добры чалавек. Любіце, шануйце родную мову. Яна дае нам найлепшы спосаб разумець адзін аднаго.